што аб'ядноўвае аварыю ў Зімбабве, шторм у Індыі, а таксама землятрусы ў Венесуэле ды на Філіпінах. Усе гэтыя здарэнні настолькі моцна ўражвалі Лукашэнку, што ён накіроўваў афіцыйныя спачуванні кіраўнікам гэтых краін. Але ў той жа час ягоная рэакцыя на трагічныя падзеі ў Беларусі была настолькі непрадказальнай, што нярэдка прыводзіла да скандальных сітуацый. Прычым гэта зусім не выпадковасць і далёка не адзінкавая гісторыя. І калі паглядзець, каму і як Лукашенко выказвае спачуванні, то вымалёўваецца вельмі дзіўная карціна. У чэрвені гэтага года Лукашенко нечакана даслаў свае спачуванні дыктатару Зімбабве Эмерсану Мнангагве. Нагодай для гэтага стала гібель 7 пасажыраў школьнага аўтобуса. Па словах Лукашэнкі, у Беларусі з глыбокім смуткам успрынялі навіну пра гэтае жудаснае здарэнне. Аднак тут ёсць нюанс. Пра трагедыю ў Зімбабве, якая здарылася 8 чэрвеня, беларусы змаглі даведацца толькі з навіны пра спачуванні Лукашэнкі. І нават пасля гэтага прапаганда не дадумалася даць больш падрабязнасцей пра падзеі ў сяброўскай афрыканскай краіне. Насамрэч, у аўтобусе, унутры якога былі 24 пасажыры, здарыўся пажар. Паводле папярэдняга расследавання, падчас руху загарэлася каністра з бензінам, якую перавозілі проста ў салоне. Прычым нечаканы смутак Лукашэнкі аказаўся даволі выбарачным, бо ўжо праз тыдзень у Зімбабве здарылася яшчэ адна трагедыя, якая унесла яшчэ больш жыццяў. Тады на чыгуначным пераездзе грузавы цягнік сутыкнуўся з аўтобусам, у выніку чаго загінулі 9 чалавек. Увогуле, калі пасачыць за навінамі Зімбабве, то акажацца, што падобныя фатальныя інцыдэнты там здараюцца даволі часта. Чаму адзін з іх так моцна крануў Лукашэнку, застаецца загадкай. Тут можна было б меркаваць, што шматдзетнаму бацьку, дзеду і ўжо прадзеду раптам стала шкада афрыканскіх школьнікаў, але ж наступныя яго дзеянні гэтую версію абверглі. Ужо праз пару дзён у Бранскай вобласці Расіі беспілотнік уляцеў у аўтобус з выхаванцамі рэчыцкай дзіцячай спартыўнай школы. Малыя футбалісты ехалі на адпачынак на Чорнае мора, але неўзабаве пасля перасячэння мяжы трапілі пад атаку. На месцы сканала цяжарная жонка трэнера, а яшчэ 8 чалавек атрымалі траўмы. Але трагедыя з беларускім аўтобусам прыпала на сераду. У гэты дзень Аляксандр Лукашенко звычайна адпачывае, і на гэты раз выключэнняў ён рабіць не стаў. У выніку ў дзень здарэння пул першага публікаваў падрабязнасці дыстанцыйных дакладаў губернатараў, а таксама навіны пра падпісанне указаў па развіцці спорту ды стымуляванні рабатызацыі. Ніякімі спачуваннямі там нават і не пахла. Лукашенко неахвотна адрэагаваў толькі на наступны дзень, але і тут спагады не праявіў. Ён раскрытыкаваў бацькоў, якія пацягнулі малых у небяспечную паездку, і падкрэсліў, што наракаць на дзяржаву ў гэтым выпадку не варта. Маўляў, удзельнікі паездкі вінаватыя самі. Сняли, заплатили автобус, поехали, а сейчас некоторые претензии предъявляют. Не надо нам предъявлять претензии. Надо взрослым людям, нам и прежде всего родителям, аккуратней к этому относиться. У выніку адзіным высокім чыноўнікам, які выказаў спачуванні, стаў міністр аховы здароўя Аляксандр Хаджаеў, а пасля публічнага абурэння Лукашэнкі пра інцыдэнт з аўтобусам проста забылі. Калі праз 2 тыдні гісторыя паўтарылася з рэйсавым аўтобусам Мінск-Анапа, то кіраўнік Беларусі яе проста праігнараваў, бо быў з візітам у Інданезіі. Адметна, што Лукашенко часта перажывае з нагоды аварый у іншых краінах, але транспартным здарэнням у Беларусі не спачувае ў прынцыпе. Яны становяцца хіба што нагодай для вялікіх разносаў. Так, напрыклад, на нарадзе, якая адбылася пасля гібелі 13 чалавек у ДТЗ з мікрааўтобусам пад Смалявічамі ў 23-м годзе, кіраўніка Беларусі больш хвалявала несплата падаткаў перавозчыкамі, чым бяспека пасажыраў. Людей возят все, кто хотят. А потом дикие аварии, как под Смолевичами. Гибнут дети, 1,5 десятка человек. Никто не виноват. Поэтому стажа нет, категории нет, допуска в рейс нет, техосмотра нет, режим труда и отдыха не соблюдаются. Бомбят с утра до вечера эти водители, потому что это же деньги для хозяев. Такое отношение к делу рано или поздно приведет к трагедии, как я уже сказал, подобной в Смолевичском районе, где погибло 1,5 десятка человек. И дети тоже.
Можа падацца, што Лукашенко ў прынцыпе баіцца тэмы смерці і стараецца атрымацца ад яе падалей. Тым больш ён чалавек вясковы, а значыць прымхлівы і ў забабоны хутчэй за ўсё верыць. Ну альбо гэта свядомая піар-стратэгія, каб яго імя не асацыявалася з бедамі і трагедыямі. Але ж калі ў Беларусі здараліся самыя страшныя катастрофы, то на іх месцы Лукашенко з'яўляўся адным з першых. Вось ён ускладае кветкі на станцыі метро Кастрычніцкая ўжо праз лічаныя гадзіны пасля выбуху. Прычым на платформу, дзе яшчэ ляжалі чалавечыя целы, бацька прывёў свайго 6гадовага сына Мікалая. І гэты ўчынак шакаваў усіх і пасеяў недавер да афіцыйнага расследавання. Маўляў, Лукашенко б ніколі не стаў ахвяраваць бяспекай Мікалая, калі б не ведаў, што іншых бомб там няма. Ну а ў 1999 годзе кіраўнік Беларусі хутка прыехаў на Нямігу пасля таго, як там у цісканіне загінулі 53 чалавекі. Тады шакаваны Лукашенко паабяцаў усялякую дапамогу сем'ям ахвяраў і заявіў, што жыццё працягваецца. Хотел бы выразить свое глубочайшее соболезнование этим людям, хотя я впервые затрудняюсь здесь что-то сказать. Трагедия такова, что уже и не до соболезнований, но тем не менее жить надо, жизнь продолжается. Конечно, будем делать все для того, чтобы помочь семьям и близким, и родственникам этих людей. Вось толькі ў выніку людзі засталіся сам-насам са сваёй бядой. Суд не задаволіў іх пазовы аб кампенсацыі, а ніхто са службовых асоб так і не панёс пакарання. Ну а праз 3 гады ўлады ўвогуле скасавалі ўсе льготы для пацярпелых у той гісторыі. Аднак і Няміга, і выбух у метро фактычна здарыліся пад носам у Лукашэнкі, у самым цэнтры беларускай сталіцы. Таму ігнараваць такія падзеі было б ужо зусім не камільфо. Але калі ў кастрычніку 2003 года ў пажары ў Гродзенскай вобласці загінуў 31 пацыент псіханеўралагічнага інтэрната, то ніякіх спачуванняў не было, а сам кіраўнік Беларусі спакойна паляцеў у Расію на пасяджэнне саюзнай дзяржавы. Ну а яго тагачасная прэс-сакратарка Наталля Пяткевіч тады цынічна заявіла журналістам, што ў прынцыпе няма каму і спачуваць, бо сваякі ад ахвяр адмовіліся. А на пытанне пра абвяшчэнне жалобы маладая чыноўніца шчыра здзівілася. Маўляў, якая можа быць жалоба, калі загінулі, цытата, псіхічна ненармальныя. Гісторыя амаль адзін у адзін паўтарылася праз 10 гадоў, калі на прадпрыемстве Пінскдрэў узарваўся цэх па вытворчасці пліт ДСП. Трагедыя здарылася ў разгар чарговай прэзідэнцкай кампаніі, калі Лукашенко гуляўся ў адлігу. На 4-й дзень пасля выбуху ён прыехаў у Брэскую вобласць, але Пінск наведаваць не стаў, бо турыстычны патэнцыял Пружанскага раёна тады аказаўся для яго важнейшым. Лукашенко адрэагаваў на катастрофу толькі тады, калі колькасць ахвяр дасягнула 14, і працягваць ігнараваць падзеі стала проста немагчыма. На 10-й дзень пасля трагедыі ён нарэшце выказаў спачуванні сем'ям загінулых работнікаў і абвясціў жалобу ў Брэскай вобласці. Трагедия, унесшая жизни близких вам людей, потрясла всех граждан Беларуси. Это не только ваше личное горе, а наша общая беда и серьезный урок на будущее, говорится в соболезновании. В этот скорбный час мужайтесь и не падайте духом. Вы и все, кто пострадал в том страшном пожаре, всегда можете рассчитывать на поддержку государства. Мы приложим максимальные усилия, чтобы больше не допустить такого в нашей стране. Силы и выдержки вам, светлая память о ваших родных навсегда сохранится в наших сердцах. Аднак Лукашенко не быў бы сабой, калі б не скарыстаўся бядой у сваіх мэтах. Праз лічаныя месяцы пасля выбуху ён фактычна нацыяналізаваў Пінскдрэў. Паспяховы холдынг адабралі ў прыватных уласнікаў, цытата, для стварэння бяспечных умоў працы ў сувязі з надзвычайнай сітуацыяй. Канец цытаты. Не менш дзіўна Лукашенко паводзіў сябе падчас пандэміі каранавіруса. Ад самага пачатку ён заняў пазіцыю адмаўлення небяспекі новай хваробы, а таксама пачаў выдумляць розныя крынжовыя метады барацьбы з ёй, пачынаючы з хакея і скончваючы сырам ды трактарам. Ну а калі ад ковіду пачалі паміраць беларусы, то замест спачуванняў блізкім ахвяр давялося слухаць крытыку. Я говорю, ну почему этот умер, Анатолий Александрович? А как можно жить 135 килограмм весом? Сердце почти не работает, это болит, то болит целый букет болезней. И вирус атакует слабых.
Лукашенко усяляк даводзіў, што людзі гінуць не ад каранавіруса, а ад іншых хвароб. І гэта вылілася ў яшчэ одну крылатую фразу. У нас в стране не умер ни один человек от коронавируса. Ни один. Они умерли от букета болезней хронических, которые у них были. У выніку адмаўлення хваробы, грэбавання масавымі абмежаваннямі і маніпуляцыі лічбамі выліліся ў больш чым 90 тысяч залішніх смерцяў. Але Лукашенко і дагэтуль лічыць, што ён адзіны ў свеце, хто ўсё зрабіў правільна. Часам увогуле даходзіла да абсурду. Калі ў 97-м годзе па Беларусі прайшоўся разбуральны ўраган, які забіў 5 чалавек, то ў пацярпелыя раёны паехаў не Лукашенко, а чамусьці расійскі міністр надзвычайных сітуацый Сергей Шайгу. Кіраўнік Беларусі тады спакойненька адпачываў у Сочы і толькі па вяртанні наведаў разбураную Валожыншчыну. Тады грамадскасць патрабавала ад яго адмяніць парад да Дня незалежнасці і накіраваць грошы на яго пацярпелым, але зроблена гэта так і не было. Гісторыя паўтарылася ў 2025-м. Тады ахвярамі непагадзі ў Гомельскай вобласці сталі 7 чалавек, але Лукашенко і тут не стаў выказваць спачуванні і ў пацярпелыя рэгіёны не паехаў. Згодна з паведамленнямі прапаганды, ён трымаў сітуацыю на асабістым кантролі. У выніку на Гомельшчыну адправілі кіраўніка яго адміністрацыі Дмітрая Крутога, але і тут не абышлося без дзівосаў, бо спачатку чыноўнік з'явіўся не ў эпіцэнтры бяды, а ўсклаў кветкі да помніка воінам-вызваліцелям. У большасці краін свету ўлады рэагуюць на вялікую бяду абвяшчэннем жалобы. Але ж тут у Лукашэнкі свой унікальны падыход, бо нават пасля тэракту ў мінскім метро жалобу абвясцілі толькі ў сталіцы. Аднак у той жа час па ўсёй Беларусі прыспускаліся сцягі і адмяняліся забаўляльныя мерапрыемствы пасля смерці прэзідэнта Венесуэлы і вялікага сябра Лукашэнкі Уга Чавеса, а таксама пасля трагедый у Расіі, падзення самалёта ў 2016 і пажару ў гандлёвым цэнтры ў 2018. Гэта ж тычыцца і спачуванняў з нагоды смерцяў нейкіх вядомых людзей. Лукашенко вельмі моцна сумуе, калі з жыцця сыходзяць савецкія кінаакцёры ці расійскія чыноўнікі, і спачувальных словаў для іх не шкадуе. Але калі справа даходзіць да беларускіх дзеячаў, то кіраўнік дзяржавы звычайна заўважае смерць толькі ідэалагічна блізкіх яму людзей. Напрыклад, старшыней праўладнага саюза пісьменнікаў Мікалая Чаргінца ці міністра замежных спраў Уладзіміра Макея. Ну а спачуванні з нагоды смерцяў Рыгора Барадуліна і Ніла Гілевіча былі выказаныя толькі праз некалькі дзён. І тое відаць таму, што нябожчыкі мелі званні народных паэтаў Беларусі, і прамаўчаць было б увогуле непрыстойна. Аднак у лістападзе 2020-га Лукашенко нечакана паступіў нязвыклым для сябе чынам. Пасля смерці Рамана Бандарэнкі, якая шакавала ўсю Беларусь, ён выказаў спачуванні яго блізкім. Я искренне соболезную родителям. Когда человек уходит из жизни, это плохо. Тем более молодой человек. Естественно, я вчера поинтересовался, и сегодня утром, как идет расследование. А вчера я поручил председателю Следственного комитета, предупредил его, что это будет раскручиваться проблема, поэтому надо расследовать. Надо честно и объективно все расследовать. Тым не менш, словы пра расследаванне аказаліся цынічнай хлуснёй. Нягледзячы на тое, што ўсе датычныя да гібелі пратэстоўца даўно і добра вядомыя, крымінальную справу вельмі хутка прыпынілі, бо генеральная пракуратура нібыта не знайшла падазраваных. Але ўсе ведаюць, што калі забівалі Бандарэнку, побач знаходзіліся вельмі блізкія да Лукашэнкі людзі. Яго прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт і трэнер яго хакейнай каманды Дмітрый Баскаў. Мы не ведаем, што адчувае Лукашенко, калі адбываецца тая ці іншая трагедыя. Але яго паводзіны вельмі добра кажуць пра яго самога, а беды ў Беларусі становяцца нагодай для чарговай крытыкі так нялюбага яму народа.